Усім прывітання. Давай я лепш пашу. Ну давай, ладно, я. давай ты. Бачыце, Прывітанне, сябры, сябровачкі, гэта Еўрарадыё, гэта чык-чырык, бла-бла-шоу, у якім прастужаны і трошачкі прыхварэўшы Павел Свярдлоў. гэта я, а гэта Алексей Сапрыкін. Абмяркоўваем навіны, якія прынёс нам беларускі твітар, вашими твитами, вашими молитвами, словами мудрыми думками. І мудрыми думками, безумоўна. Год пачаўся. Ты калі сказаў сябры, сябровачкі, я подумал, а дзе сябровары? Сябровары? Ну, бровары. Гэта ж нашы сябры. Бровар сябры быў такі ў Беларусі. Дарэчы, пра гэта таксама пагаворым. Ёсць у нас тэма, звязаная з узростам і талеранцыі, так сказаць. Хутка ўжо не застанецца ніякіх бровараў. Так. Я буду лепш, я буду шаптаць пра гэта. Хутка ўжо. Сябры, хутка не застанецца ніякіх бровараў. Ужо ўсё, канец. Капут. Вось, але па традыцыі пачнем, як звычайна, з філасофскага твіта, і сёння нам яго прынёс Агебай, астрахвізык глыбочыны. Бач, змянілася. Памяняўся. Быў страхар-бляхар. Так. Што ён піша? Сёння зноў адчуў знак качаства. Увечары бухалі ў Варшаве ў бары. Бармен... Так. Адчуў знак якасці. Бармен індус пытае, адкуль мы. З Беларусі, кажам. Той. О! У вас на цыгареты. Адзіныя сапраўдныя. Я раней працаваў у нямецкай амбасадзе. Бачыш, як это... Паматала яго жыццё. У нямецкай амбасадзе працаваў, цяпер у бары ў Варшаве. Вось. Бос мне іх заўсёды падганяў, толькі іх і паліў. Цяпер сумую. Бачыш, індусы цэняць беларускія папіросы. Цікавая тэма. Беларусь, ну, гаворыць, на што ведаць пра Беларусь? Лукашенко, да? І нават быў твіт недавно, да? Што ўвогуле, як разбіць гэты стэрэатып, што Беларусь гэта не толькі вот ён. Аказваецца, Беларусь гэта цыгареткі, цудоўныя папіросы. Галоўна што? Паліць шкодна, сябры. Гэта ж усё адбывалася, я так разумею, не ў Беларусі. У Варшаве. У Варшаве. Адкуда ў Варшаве беларускія папіросы? У амбасадзе Нямецчыны. Слухай, калі чытаеш, што кожны тыдзень у Польшы ці ў Літве ловяць гэтых кантрабандыстаў, якія прыдумляюць проста кожны раз новыя, хітрыя, вельмі такія крутыя спосабы перапраўкі папіросаў праз мяжу, то не здзіўляйся. Зараза беларуская. Яна пранікла паўсюль. Вось, і знак якасці, аказваецца, добрыя. Але не паліце. Пачынаем. Паленне шкодна для здароўя. Ты так сказаў, таму што у цябе голасу няма? У мяне голасу няма з іншай прычыны. Я быў на канцэрце гурта «Петля прыхільнасці» і там спяваў песні. Вельмі прыязна стаўлюся. Паша, трэба было на апоры, а не на звязках. Ну, нешта, вот пайшло нешта не так, і всё. Але наша наступная тэма... Было, дарэчы, там шмат маладых людзей, і ведаеш, наша наступная тэма, яна... звязана з моладдзю. І, значыць, новыя даследаванні з'явіліся, і пра гэта нам піша наша Ніва, што вытворцы алкаголю панікуюць. Моладзь да 25 гадоў амаль не п'е, прычым ва ўсіх краінах. Ну, вось гэта я ж кажу, што бровары хутка знікнуць. Мы вымрем, і бровары разам з намі. Гэта як? Гэта што такое? Куды коціцца гэты свет? Ну... Это яны палічылі продажы ў гэты вот святочны перыяд алкагольных напояў. Это просто у іх грошы скончыліся за 10 дзён. І яны такія, ну, все, далі не п'ем. Не, ну ладно, слухай, ну, гэта ж папулярная такая фраза, шаблон, што, ну, наши дзеці будуць лепшыя за нас, да, наступнае пакаленне. Это ж не яны. Так, а што вы сабе ўяўлялі, калі казалі лепшыя за нас? Што яны будуць дакладна так же бухаць, там, да, всім нашим заганам яны застануцца з імі, да, вот яны лепшыя. Але вось з табой не згаджаецца Джип Сенкоў. Ведаеш, што ён піша? Ён піша так. Тым часам мода на здаровы лад жыцця тых, каму да 25 гадоў. Трава, мефедрон, вейп
і энергетыкі замест вады. Ну, не ведаю, што дрэннага ў траве, я б сам выйшаў, зараз паваляўся б на лужку на якім-небудзь. Існіцца нам трава. Ну, на травку, памацаў бы землю, зняў бы абутак, зняў бы шкарпэткі, бы пахадзіл бы по траве. Ну, это ж Ведаеш, я здаровы лад табе жыцця. скажу, Трава клас. энергетыкі гэта проста вось Бомба. некае павальнае захапленне моладзі, яны ўсе ходзяць з гэтымі энергетыкамі, вось гэта сапраўды кепска. А трава, мефедрон, та-та-та. Ладно, ім просто крыху не хапае энергіі. Яны, ну, ведаеш, арганізм малады, энергічны, туды-сюды. не рухаюцца, сядзяць у тэлефонах пастаянна. Так, трава, энергетыкі, што там яшчэ? Вейп. Вейп. Ну, вейп тут не могу, конечно, похвалить. Сябры, ўсё кепска, то мы жартуем так. Ну. А то тут зараз абвінаваціць нас уже ва ўсім. Ну, это так сам, слухай, энергетики, это некая ересь, просто так пить энергетики. Ну, коли б с горелкой. Так, там с бехеровкой. Ну, это так само, Ник, просто... Бехеровка, это еще и для голоса хорошо, для здоровья. Табе трэба. Ну, трэба, да. Але што ў Беларусі адбываецца з гэтай нагоды? Піша нам Палішук, і ягоная думка заключаецца ў тым, што зараз лукашысты пачнуць зносіць спартовыя пляцоўкі, каб падтрымаць алкагольныя продажы. А ну, это ж вядомая тэма, што алкаголь гэта дзяржава атрымлівае з акцызаў там з гэтага ўсяго. Ну і да таго ж кантраляваць абдзяўбанае бухое насельніцтва нашмат прасцей, да, чым выспартавана, гіры, мяч. Тут праблема, разумееш, лядовыя палацы, што гэтай цвярозай моладзі не толькі алкаголь, ёй не цікава, але і палітыка таксама. То бок кантраляваць цвярозую моладзь нічым не складаней, чым кантраляваць п'яных дарослых людзей. Ты думаеш? Ну яны ж такія, мы палітыкай не цікавімся. Хто такі Зенон Пазняк? Хто? Містер Факс? Зенон Пазняк. Тут працягвае думку Лісян Зікрович. Вот у меня твоя хвороба. А это не моя хвороба, это Ники твиттерский. Свет Пауль, короче. Пишет так, зумеры интересуются алкоголем на 40%. Меньше. Меньше, напевно. Да. Не, на 40%. А сексом у 2 раза меньше. Ну. Не гонятся за деньгами, ищут работу, которая приносит удовольствие, не стремятся владеть чем-то, предпочитают аренду и каршеринг. Не способны делать большие накопления, тратят деньги на импульсивные покупки и эмоции. Хочу изноў быць маладым. Тратить деньги на импульсивные покупки и эмоции. Шукаць цікавую працу, значит, что там яшчэ? Вось калі хварэеш, лежаць дома, глядзець нейкія мультики, гуляць у PlayStation. Вось только я не разумею, на што яны жывуць у выніку. Вось адказ прыходзіць ад чалавека з ником Kid Ink Ink. Піша: хорошо, когда мама и дед накопили, можно тратить на эмоции. Ну, это про нейкіх зумераў з іншых краінаў. А тому что наши мама и дед. Почему мама и дед? Почему не батька и бабуля? Бачиш, гендерная нейкая такая роўнасць. Мама и дед. Ну, тому что дзяцей у Беларусі шмат гадуюць матулі толькі у непоўных сем'ях. Якія воевалі. Вось, так сэнс ў тым, бачу, дарэчы, у аднаго карыстальніка, які пад замок сышоў недавно, што яму не спатрэбілася ніколі ў жыцці вось гэта дзеленне в слупочак. Так. Да? Таму што у заходніх краінах капітал множится, только множится, разумеешь, а не делится, да. А вот у наших делится увесь час. Вось таму як бы зумерам, конечно, з постсавецкай прасторы цяжэй. Яны б таксама, можа, шукалі эту працу мары. Скажи, ты асуджаеш зумераў за іх вось звычкі адрозныя ад наших звычкаў міленіалаў? Я толькі зайздрошчу. Так? Ну,
А вось карыстальнік з нікам яны ж адшукаюць працу мары, разумееш? ты в гэтым плане яны так думаюць Іх не трымае, яны так думаюць. да, маёмасць не трымавачаны, аренду і каршэринг любяць, да. Ну, каршэринг, дарэчы, я вось так палічыў яшчэ даўно, што насамрэч у заходняй Еўропе, і мы пра гэта гаварылі ў адной папярэдніх праграмаў, непатрэбная машына. Ну, савецкі мужчына, ну, гаражы прападал так. з сваім карчом. Ну, сваім каршэрінгам. Каршэринг. Это вот захад, каршэринг, СССР, каршэринг. Дык вось, я да чаго, што карыстальнік з нікам гад драпежны, ён кажа так: абы ім было добра. На то, што рынок перестроится, а мы будем на лавке у пад'езда варчаць, а вот в наше время... Ну, трэба пражыць так, каб не варчаць. Ну, На лавцы. каб нас не бянтэжылі ўсе гэтыя квадроберы, вейперы і так далее, ўсе гэтыя новыя выканаўцы, Трэба жыць так, тиктокеры каб яны сидзелі на лаўках і такія: эти миллениалы озверели уже зусім, что яны робяць вообще? Ці там бумеры. Чаго і вам жадаем. Паша, у нас пачаўся 25-й год ужо. У мяне ўжо 41 хутка пачнецца. 2025. Але прынёс ён нам навіны з 2022 году. Так. Так. Зеленскі заявіў у інтэрв'ю, што Лукашенко прапаноўваў яму для кампенсацыі разбамбіць НПЗ у Беларусі, дакладней у Мазыры. Ну, Мазыры, хутчэй за ўсё, таму што Новополоцкі далёка ад Украіны. Ну так. Там класная была размова, па словах Зеленскага. Типа Путін такой прымусіў Лукашенку. Дарэчы, я не зразумеў, прымусіў ці просто не сказал бы нічога пра напад, значыцца, з тэрыторыі Беларусі на Украіну. Хто прымусіў? Зеленскі Путін прымусіў. Вось, ці не сказаў нічога. Не паставіў вядомасць. Да, вось. І тут, дарэчы, лавушка такая для прапагандыстаў. Так. Ну, калі яны кажуць пра нейкі суверэнітэт Беларусі, да, то складана будзе прызнаць, што Лукашенко нічога не ведаў вось пра гэта, пра ўсё. Это які ж такі суверэнітэт, калі цябе кіраўнік суседняй дзяржавы нават не ставіць у вядомасць, калі нападае з тэрыторыі тваёй краіны на суседнюю. А калі вось паслухаць Лукашенко, які такой: я не ведаў, это без мяне все, это все Путін, і ракеты Путін, і солдат Путін. Ну, тады трэба, ведаеш, ці крыжык зняць, ці майткі апрануць. Там уже тады калі, які ж гэта такі суверэнітэт, калі ты не ведаў, што на твоей тэрыторыі войскі суседняй дзяржавы робіць. Але ведаеш, мне больш цікавы лёс супрацоўнікаў Мазырскага НПЗ, которая вось Джепсенкоў пра гэта піша, чытаюць раніцай вось гэтыя навіны і або глядзяць інтэрв'ю Зеленскага. Ух ты, яны ўжо ў 25-м годзе такі пачынаюцца, чытаюць. А оказывается, мы-то маглі... І Зеленскі до нас выратаваў? Ну, не стал бомбить Мазырскі НПЗ. Хотя Лукашенко каже: давай бомби. Нормально, что там? Этот Мазырскі НПЗ? Ну, да праўды, летам яшчэ гэты завод перастаў працаваць? Да. Напэўна. Ну, пісалі пра гэта ў твітары. Пасля урагану, відаць, пасля гэтага. Там некія наступствы цяжкія праз прастой без электраэнергіі. Але, ну, я ўжо не ведаю, ведаеш, адсюль з Польшчы так. Што там, працуе ці не працуе? Калі, можа, вы ведаеце, то напішыце нам, працуе. З Польшчы, не з Польшчы, а вось з Кіпра таксама ўсё відаць. І спадар Андрусь Белавешкін піша так: незразумела на першы погляд прапанова Лу Зяленскаму нібыта ў прабачэнне нанесці удар па нафтазаводзе. Імха тлумачыцца проста: гэта нажыўка, спроба справакаваць і даць нагоду яму далучыцца да расійскіх войскаў, што, безумоўна, і планавалася спачатку. Ці ёсць іншае тлумачэнне? Ну, не гледзячы на твой скепсіс, мне здаецца, што даволі слушна разважае спадар. Ну, типа, спачатку расіяне лупасяць па Украіне з тэрыторыі Беларусі. Зеленскі ў адказ. Ему Лукашенко ж падказаў: давай. Вось. Ён лупіць па заводзе ў Мазыры, і все такі: ну, ніфіга себе.
цяпер у Беларусі развязаныя рукі, можна там і вайну, і вайскоўцаў, і Расію падтрымліваць, ёсць все падставы як бы такія. А так і санкцыі атрымліваецца тады не будуць накладзены на Беларусь, тому что як бы не першая ж Беларусь напала. Не, гэта мне здаецца так не працуе. Не важна, што не першая, яна ўжо першая напала 24 лютага з тэрыторыі Беларусі. То бок яна ўжо саўдзельнік. Это ж не я напал, бач, я не ведаў. Мы ўжо казалі пра суверэнітэт. Яна ўжо саўдзельнік, санкцыі будуць, канешне, вось, але як бы пазіцыя Лукашэнкі зусім другая. Яны ж па нашым заводзе влупілі эти ірады, эти изверги. Так что тут, конечно, мудрый Зеленский, я нават сама. А ён там же в интервью этому Лексу Фридману так сказал, что ён на эту прапанову такой, что ты кажешь, отказал. Я так это уяўляю. Зеленский людзі, что ты кажешь? Я еще подумал, что гэта было на самом пачатку войны. Вось зараз мы уже ведаем, что там украинские войски зайшлі у Курскую область России, то бок яны уже вядуць на чужой тэрыторыі. А тады нават думкі не было атакаваць, толькі была думка абараняцца у Зеленскага. Увогуле дзіўны звонок сам по сабе ў першыя дні вайны з такімі прапановамі, што нехта вот там вінаваты, нехта не вінаваты. Да не, якое здавайся, влупі па мозырскім НПЗ ў адказ. Мне здаецца, не таму Володе позвонили и сказали, сдавайся. А это ж цікавая деталь. Может быть, Лукашенко такой, трэба набрать Володю, как сдавался. И Коля такой, у меня есть телефон Володи в телефоне. Давай, набирай. Вот, и поговорил с Зеленским замест Путина, отрымливается. И такие, как бы сдавайся. Так. Вот все уже, Киев за 3 дня не атрымалася, хоть Москву, якой не хапае агня, як мы ведаем. Але вось, дарэчы, на пытанне Белавешкіна ёсць адказ у твітарскіх. Карыстальнік з нікам унескладовая піша, што ёсць жаданне выглядаць ахвярай, а не забойцам. У каго? У Лу. Это типа вот ёсць іншае тлумачэнне. Ёсць іншае тлумачэнне. Вось і тлумачэнне. А што ж тлумачыць на гэта палкоўнік? Як его цудоўна называе чай з варэннем. Пресс-служба полковника утверждает, что нет, не извинялся перед Зеленским. По той причине, что извиняться нам не за что. Хотя звонок был, якобы из-за того, что у Коленьки в телефоне имелся личный контакт Зеленского. Только про мозырский НПЗ пресс-служба тактично отмолчалась. Мозырчане, вы подумайте... Вы подумайте на какой? Там, может быть, час переехать на пару годов у іншых город, у Новополоцк. Там так само НПЗ просто, можна знайсці працу по профілі. Трамвай. А вось цікава зауважае карыстальнік Саков В. Цікавы нюанс. Разговоры записываются, а уж такого уровня и подавно. Наташа должна была это знать. То бок Зеленский не стал бы выступать с пераказам размовы, а ён там, дарэчы, казаў, што сведкі ёсць. Ёсць сведкі. Да, калі б у яго не было доказаў. І тут Наташа такая, да? Цікава, чаму толькі ўсплыла зараз гэтая гісторыя. У інтэрв'ю было вялікае. З Лексом Фридманом. Інтэрв'ю-то інтэрв'ю. Спытаўся, можа. Але, ведаеш, такія рэчы маглі б і раней недзе, так, как бы сказаць. Асабліва, калі вось масава абмяркоўваліся удзелы Беларусі і Лукашэнкі ў вайне, ці не удзелы. Ўсё роўна абвяржэнне з беларускага боку выглядае вельмі непераканаўча. Я тут Зеленскаму давяраю нашмат больш. А вось у карыстальніка Лексус Бай іншае трошкі меркаванне, такое больш крытычнае. Ён піша так, што ніхто не разумее, што на самой справе было ў лютым 22-го года. Адкажыце на пытанне. У выпадку адмовы Лукашэнкі Пуціну ў лютым 22-го году Беларусь зараз існавала б на палітычнай мапе ці не? Па-першае, мы дагэтуль не ведаем, ці пытаўся хто-нибудь у Лукашэнкі
ці Пуцін увогуле задаваў пытанне Лукашэнку, ці быў у яго шанс адмовіць. Ну Да? так. Вось, а па-другое, ну, у гэтым твіце ўсё прыгожа. У ім і умоўны лад, Так. типа было б, а не было І б. вось гэта вось старая шарманка пра тое, што Да. адзіны, Калі б у хто 2000 можа ўтрымаць незалежнасць Да, Беларусі. а калі б у і так 2020 годзе пратэсты былі больш паспяховыя, так уже Так. б Росгвардія То ўжо всех прасцей закатала. всё, б. да. Вот, ну, слухайце, это такія развагі на карысць бедных. Калі ты прэзідэнт суверэннай дзяржавы, ты ў адказ на такія прапановы адмаўляеш і абараняеш Абсолютно. сваю суверэнную Нацыянальныя дзяржаву. інтарэсы Калі ты не народа можаш абараніць свой суверэнітэт і такі, ой, ну ладно, давай. Ну так это значит, што ніякой ты не кіраўнік суверэннай дзяржавы. Суверэнітэт твой выедзенага яйка не каштуе. Ну вось у існаванні гэтага чалавека мы ўжо маглі і сумнявацца, бо пра яго даўно не было ніякай інфармацыі. І вось нарэшце з'явілася не толькі фота, як у выпадку з Марыяй Калеснікавай, але і відэа. Это нехта снежнага чалавека заснял нарэшце. Амаль. Ну не снежнага, а нежнага, я б сказаў, пяшчотнага. Бо Віктар Бабарыка запісаў кранальны зварот да сваіх родных, кавалак яго апублікаваў зваршчык завода МЭЦ Роман Протасевич. Я очень хочу, чтобы она выросла большой, замечательной девочкой, похожей на тебя. А я уверен, что на самом деле, значит, то, что у нее уникальные возможности в этом отношении, это правда. И я уже надеюсь, что все праздники, которые будут, в том числе и день рождения отца Мэтта, вы встретите дружно и передадите от меня всем мои замечательные поздравления и приветы. Я вас всех очень люблю. Всего самого наилучшего. Это хто так піша пра кранальны зварот? Вясна. Гэта дзіўна. Асабліва, Вясна піша. мне здаецца, 96. што для гэтага відэа абсалютна не пасуе фармулёўка Кранальны запісаў кранальны зварот. Па-першае, не запісаў, а пасадзілі перад камерай зварот. запісаць, да, па-другое, ну, як бы пад словамі запісаў кранальны зварот, я ўяўляю, ведаеш, ну, сидзіць там у крэсле побач з елачкай, камін, Какао і, з маршмеллоу. і так, значыцца, вот, там людзі, там сваякі, там туды-сюды. Ну, а Віктор Бабарыка, канешне, цёпла казаў пра сваіх сваякоў, перадаваў ім віншаванне. Ну, ладно. Але бачна, што... Праваабаронцы лепш ведаюць, што адбылося. Што рэакцыя Твіттера на гэта ўсё? Той самы Манда Лорац піша: капец, Бабарыку шкада, але чамусьці ён усё адно выглядае лепш, чым Протасевич. Протас сап'ецца зусім хутка. Ну, дарэчы, Бабарыка, Бабарыка не п'е, таму як што ён у калоніі. эти зумеры 25гадовыя атрымліваецца. Бок, і ты думаеш, яны ў турме нармальна зумеры будуць сябе паводзіць? Не п'юць. Не п'юць? Кнурович таксама распавядаў, што там в турме як бы піць няма Брашку ніякай зрабіць магчымасці. там з хлеба. Вось. Ну і Бабарыка выглядаць дрэнна, канешне, але ну пасля 4 гадоў у турме я б паглядзеў на нас з табой, калі шчыра. Так, ну вось, а Джэпсенкоў працягвае тэму. Відаць, што жыццё ў такіх умовах паламала чалавека, выглядае дрэнна, агню ў вачах няма, ну а побач з ім Віктар Бабарыка. А, ну это пра Протасевича. Так, бачыш, што вот нягледзячы на то, што чалавек як бы у турме сядзіць, ён больш свабодны, чым чалавек, які ў турме не сядзіць. Які прыехаў у турму, прыехаў у турму, каб запісаць кранальны зварот. Так. Ну, слухай, а вось як расцэньваць ягоны ўчынак? Романа? Так. Ну, з аднаго боку, вельмі добра, што яму гэта дазволілі. І што ён як бы паказаў, што Ну да, жывы Бабарыка, ну здаровы, я не ведаю, просто жывы. Калі гэта было? Вось. Таксама, калі гэта... Калі, да, там ужо пішуць, што па барадзе Протасевича вылічылі, што ён 2 разы прыязджаў. Ну, ці прынамсі нейкі час прайшоў паміж фоткамі і відэа. Можа, ведаеш, хутка барада расце ў Протасевича? Ну, малады. Малады. На энергетыках атрымліваецца. Тестастерон.
А вось Юлія Матузова вось піша так: Пратасевіч так анансуе тое, што ён перадаў вестачку ад родных, нібыта гэта не павінна адбывацца па закону рэгулярна і ўвогуле без яго удзелу. Вау! Рэжым такі міласэрдны дазволіў Віктару Бабарыку упершыню за 2 гады паведаміць, што ён жывы, і павіншаваць са святамі. Ну, это, конечно, як бы Бабарыка это мусіць так, па да законе. ролі Пратасевіча, да, у гэтай гісторыі. Таму што вось Вічка плюс-плюс піша, што амаль 2 гады ў інкамунікада ні адвакатаў, ні сваякоў не пускаюць, затое Пратасевіча, калі ласка, праходзьце. Ну, не да законаў у Беларусі. І што рабіць? Ну, так а што ты зробіш? Трэба мяняць лысую резину. Што сказаць? Але ёсць у Твітары і іншае меркаванне. Вось бачыш, мы такі вот розны Твітар. Не, ну так все правильно. Не аднародны, Праграма не мусіць ўсе быць як бы таксама з рознымі меркаваннямі, конечно. захапляюцца тым, што ўбачылі Віктара Бабарыку жывым і Нехта незадаволены. Ну, не тое, што незадаволены, нехта проста зноў-такі працягвае канспіралагічную тэорыю пра Віктара Бабарыку і ягонаю ролю і чый ён там стаўленік. І генітальны экстрэміст з ЧВК Гачимучи Джаффи піша, што раді фотак з Пратасевічам вывезлі Бабарыка з КГБшнай дачы на зону. То бок, што Бабарыка-то зусім-то і не ў турме сидзіць. Мы дакладна не ведаем, ці вывезлі яго. А можа, Джаффи ведае? І куды. Бо фотаздымкі і там відэа Пратасевіча з варотамі зоны, паўтаруся, зроблены ў іншы дзень, чым фото з Бабарыкам. Так што, ну, можа быць, і нікуды не вывозілі. Не вывозілі. Ну, калі быць прыхільнікам гэтай тэорыі. Твітер праводзіць сваё расследаванне. Горбач піша: цікава, што з гадзіннікам. Так, заўважылі на руцэ Віктара Бабарыкі такі памаранчавы электронны гадзіннік. І адразу все абурыліся. Типа ў турме нельга, да? Нельга гадзіннікі мець, там, та-та-та. Ну, не ведаю, можа і нельга. Што пра гэта піша Максім Бай са словаў Леаніда Судаленкі. Ён кажа так: гадзіннік на руцэ дазваляюць усім і на любы густ. Не было ніколі ў палітычных з гэтым праблем. А вось новенькая з шкломатэрыяла роба ці кліфт, як яго там аказавуць, сапраўды паказуха для фота. Того гадзіннік, у прынцыпе, можна, але апранулі Бабарыку. Апранулі Бабарыку У парадна-выхадное, каб лепш выглядаў. Ну так, маглі і нават і падкарміць, маглі нават і выпусціць з шыза. Калі мы не ведаем кантэксту, абставінаў, то проста меркаваць, ну окей, сидзіць, размаўляе, як бы да, гэта значыць жывы. Але які стан, у якіх умовах, конечно, радавацца можна, але мала чым. Ну вось тое ж самае пішуць пра тое, што Віктар Бабарыка схуднеў, той самы мандалорац, які ўжо не першы раз у сённяшняй праграме ў нас узнікае. Ежа ў беларускай турме адзін з відаў катаванняў, ну, мабыць, і не толькі ў беларускай. То бок, ну, сапраўды? Я калі ў 12-м годзе быў на Акрэсціна, думаў, што схуднеў. Так. Прыехаў дадому, зважыўся, типа набрал там кілаграма 3. Сур'ёзна? Ну. Я калі быў... Ну, але гэта было ў 12-м годзе, разумееш, тады кармілі. У 20-м годзе вось я схуднеў, по-моему, кілаграма на 4. Ну, это было іншае Акрэсціна, кажуць. І Барановича, так. А, і Баранович. Хаця на Барановичах кармілі значна лепш. Калі не лічыць вось гэтую рыбку толькі з хрыбтамі і вочкамі. Я думаю, ты скажешь рыбку толькі з якая там рака. У Барановичах? Ну, а я не ведаю. Мыш, по-моему. Мыш. Рыбку з мышы. Выглядае не вельмі апетытна. Ну і заканчэнне тэмы назіральнік падымае пытанне. Пасля Калеснікавай і Бабарыкі засталося адно пытанне. Ці хутка пабачым Пратасевіча побач з Сергеем Ціхановскім?
Ну, то бок трэба і астатніх паказаць, і Статкевіч, і там хто па справе Ціхановскага, Севярынец. Да? Ну, пачалі ўжо, сказалі слухайте. А, кажыце Б, Бяляцкага. а то што вы нам паказалі жывога бабарыку, а ўсе астатнія атрымліваецца ў горшым стане, да? Усіх астатніх працягваць Трэба катаваць, яшчэ падпудрыць, прыпудрыць, каб іх паказаць. падкарміць і вывесці з КДБшнай дачы, як там адзін пісаў. Здароўя ўсім, а мы працягваем. Працягваем такой цікавай тэмай пытаннем. Юрась Палякоў піша: калі перад Беларуссю стаяла пытанне далучэння да ЗША ў якасці штата, як бы вы прагаласавалі? І два варыянты: за ці супраць. Я думаў, хай і няхай, як звычайна у беларускіх галасаваннях. Мне здаецца, беларусы з ЗША сказалі б не-не-не-не-не-не. Мы этих ведаем, которые там, Не-не-не. давайте без іх. Не, ну слухай, Ну это з нагоды хіба апошніх... людзі ў Грэнландыі ці ў Канадзе Так, з апошніх заяваў... нашмат горшая, чым у Ён Беларусі. яшчэ не ступіў на Лепшае. пасаду Трамп. Трамп? Не, праз пару дзён. Праз тыдзень. Ох, цяжка нам будзе, по-моему. Ну, гэта ўсё пра Канаду, і, канешне, гэта цікавыя вось Інсінуацыі. думкі. Трамп выказвае, такую хвалю падымае. Вось. Ну, ён ужо скончыў вайну за адзін дзень з Украіны. Не, чакай, ён яшчэ не прыняўся нават. Вось, але, ну, ёсць думка, што это ён чыста, каб всіх напужаць. Ага, ты думаешь. Вот, а калі ён стане уже президентом, он такой: ладно, ребята, давайте, Тормозните хорошо, выручняк. с штатом 51-м тормозим, але, Грэнландыя? типа, давайте, то, сё, и вот это вот. Ну, тут і Чубака вось рэагуе на гэтую пытанку, піша: я нават не ведаю, як гэта каментаваць. У цікавую эпоху жывём, калі кіраўнік найбуйнейшай дэмакраты пагражае незалежнасці свайго добрага суседа і саюзніка па НАТО. Ці выкладаў Пуцін такія карты адносна Беларусі і Казахстана? Мне здаецца, што Пуцін пачаў гэтую тэму і падаў прыклад. Пачаў гэты тренд. А далі людзі, як это сказаць, ну, такія меркантыльныя, яны такія: калі Пуціну можна, вот это вот. Я ж Да. таксама, я ж мужик. Я ж не то, что так само, я ж не Путин, я ж яшчэ больш, яшчэ круцейшы, чым круцейшы. Путин, да? І калі можна браць цяпер, то бок мы ў новым свеце пачалі жыць, Ну. дзе можна ў слабенькага, там у Даніі, да? Ну, Канада, я не ведаю, не слабенькага, в прынцыпе. Я б на месцы пытаннем. Трампа, як бы, ну, Задаюся але ён там пытаннем. ведае лепш. Можна взяць, типа, што ляжыць, вот, дрэнна. Задаюсь пытаннем, куды глядзяць масоны? Як яны вось гэта дапускаюць? Можа, яны за? Можа, яны ўсё гэта і прыдумалі? Ты Можа, думаеш? Путін масон? Не. Ну, Я не. вот... Масон, ведаеш, Путін не можа быць масонам толькі па адной простой прычыне, што ён зараз афіцыйна не жанаты. Не, у мяне пытанне такое: куды? Глядзіць. Путін адхапал кавалак Боже. Украіны. Все нормально. Кітай пагражае Тайваню ўжо колькі. Там таксама хоча адхапаць. Все нормально. Трамп кажа, типа, Гренландію там нам патрэбная просто. Ну, разумеется, ну патрэбная нам Гренландія для бяспекі. А вось ведаеш, як ты думаеш, як бы адрэагаваў на такую прапанову Яўгена Ліцвіна? Ён піша: дык можа, хай Трампуня купіць Расію? Столькі праблем вырашылася адразу. Трампуня это ўжо нешта сярэдняе паміж Трампам і Пунем. Так. Да, потому что Путина... Не, его Пынем называюць, не Пунем. Пуня гэта, як мне падаецца, памяшканне, дзе захоўваюць свіней. Да. І корм для свінняў. Ну, я не ведаю, Расія, ёй не ў першы раз прадаваць нейкія кавалкі сваёй тэрыторыі ЗША. Што, я думаю, у Расіі ўжо культурна яна амерыканізіравалася ўжо даўно. Грошай у Трампа прыйдзе Макдональдс с Маском, прабачце. Я думаю, што хопіць. У іх грошы там купляць, а Маск. А ў што грошы-то інвеставаць? У Расію? Яшчэ, ну, от... Карысных выкапняў там хапае яшчэ. Як пісаў Якуб Колас. Так. Набыць зямлю, новая земля, прыдбаць свой кут, каб з панскіх выпутацца пут. Амен.
Ну а што ў Беларусі? А ў Беларусі з'явілася мапа распаўсюду экстрэмізму. Яе посціць Салдаткін. Ён як чума, да, распаўзаецца. Распаўсюд экстрэмізму. Бачыце, колькі экстрэмізму, так? Ну, у двух косях. Вы ж натуральна мусіце разумець, сябры, што да рэальнага экстрэмізму это ўсё ніякае дачынення не мае. Это рэпрэсіўная практыка ўлады. Так. А яшчэ вось яе трэба працягнуць на бліжэйшыя краіны, і не толькі на Амерыку, там таксама. Дык ужо прызналі экстрэмісцкімі польскія чаты. Польскія чаты, Ну, украінскія меды, амерыканскія чаты. канал Труха, Боже мой. украінскі. Боже мой. Калі ўжо канал Новая Адэса прызнаюць экстрэмісцкім, я ўжо чакаю, там такі трэш. От там рэальны экстрэмізм. Але асаблівую увагу тут Берасцю надаецца, потому что там найбольшы кружочак экстрэмізму. Экстрэмізм. Берасцейскі раён. Ну, нормально. Што ж там такога? Брэсцкія, значыцца, Брэсцкія актыўныя. кантрабандысты, экстрэмісты. А можа быць, таму што праз мяжу все прыязджаюць. Напэўна, яны Заадно чаты ствараюць. чаты ствараюць, або хто забыў выйсці з чатаў ці выдаліць. Іх на мяжы тэлефоны правяраюць і ўсё. Не пашанцавала. Або трэба спытаць у Міхася Ільіна. У наступным выпуску, сябры, зробім анонс. Зробім анонс. Пабачыце Цікава. на маім месцы Міхася Ільіна. Вау. Будзе чытаць свае твіты па ходу. Сапраўдны твітарскі да нас далучыцца. Да мяне. Але самай галоўнай перамогай Беларусі на гэтым тыдні стала тое, што статью «Белоруссия» в русскоязычнай Вікіпедіі перайменуюць нарэшце у Беларусь. І пра гэта піша аккаунт з красамоўнай назвай «Русафобія у Беларусі». Вот бы была русофобия в Белоруссии, а вот это было бы... Это было бы так... Про гэта, направду, піша адзін з рэдактараў Вікіпедыі, як першая крыніца. І, наколькі я ведаю, 13 гадоў ішло абмеркаванне ад папярэдняга нейкага рашэння. Вось гэта спрэчкі. Вось гэта бюракратыя ў Яны Вікіпедыі. цягнуліся, 13 гадоў. працоўныя групы, апеляцыйныя камітэты нейкія, арбітражы там. Карацей, у іх у Вікіпедыі там... Здавалася б, вольная энцыклапедыя, кожны можа там сам напісаць, сам выправіць і гэтак далей. Але стандарты ёсць. Не вмещаешься в стандарты, але можаш стварыць сваю. На движке Вікіпедыі ж кожны можа сваю стварыць. Ну дык вось, і, дарэчы, русафобія в Беларусі працягвае. Может, товарищи русофобы не будут уже стесняться и начнут сразу писать Беларусь латинкой? Ну, это яшчэ 11 гадоў. Ну, але каб 11 гадоў не чакаць, карыстальнік Ліцвін з крыві адказвае, што трэба пісаць, прычом адразу «жыве Беларусь». Беларусь жыве. Беларусь жыве. Ну, гэта... Я не ведаю, колькі гадоў. Хаця ўсё залежыць ад таго, колькі ў бліжэйшы час будзе, як это, расійскіх Вікіпедый. Ну, там же кожная краіна, яна мае сваю беларускай ўласную дзве. Вікіпедыю. Ну, это у беларусаў усяго па дзве. Атрымліваецца дзве краіны. Мы жывем адначасова ў двух гарадах. А калі Расіі будзе 8, нейкі бліжэйшы час, ну так некаторыя завядуць свае Вікіпедыі. Татарская Вікіпедыя, башкірская. Ўжо все нормально. Да, ну вот некаторыя могуць пісаць адразу «Беларусь жыве». А вось колькі часу, ты думаеш, спатрэбіцца на тое, каб задаволіць карыстальніка Лексус Бай, які кажа, а также Вільнюс у Вільню перайменаваць у Вікіпедыі і не толькі. Небяспечна ходзіць. Спадзяюся, ён не прэтэндуе на ВНЖ у Літве. А то... Але чаму? Слухай, ну это ж старое пытанне, насамрэч. У Польшчы Вільно, не Вільнюс. У Латвіі Вільна. Да? Так, все окей. Все окей. Так што, улічваючы метадалогію, атрымліваецца, вайна была нездарма, піша Сяржук, Сярожа Селівончык.
Гэта мне здаецца про тое, что каб перайменаваць нейкі артыкул, гэта вось пра трэба, каб склалася ўжыванне. Ну, масавая нейкая, да, каб большасць пачала казаць па-іншаму. І тады, ну, робіцца вось гэты запыт, да, там все астатняе, і перайменоўваецца. Але там ёсць цікавыя рэчы, дарэчы. Вось ці перайменоўваць артыкул «Холокост в Беларусі». Холокост адбываўся в Беларусі у часы БССР. Можна в беларускай ССР. Ну, але тады Беларусія нармальна в хаду была у той час. Разумееш? Так што вся эта вікіпедычная бюракратыя, яна не проста так. Калі да гэтага дойдзе, тады і падумаем і пахаваем. Ужо дайшло, ужо все, ужо няма ніякай Беларусі у Вікіпедыі рускамоўнай. Ёсць Беларусь. Холокост не пісалі. Навошта сапраўды цікавіць карыстальнікаў Твіттера, так гэта нейкі ўнутраны стан. Вось пасля святаў, напэўна, гэта вось абудзілася, хто як сябе адчувае, і карыстальнік хто-ніхто піша. А пры якіх абставінах вы адчуваеце унутры абсалютны спакой? Ну вось, нібыта у вас все пад кантролем, альбо няма там ніякіх тэрміновых справаў. Ці ўвогуле вы калі-небудзь адчуваеце гэты спакой? Ну, калі пра навагоднія святы казаць, то калі наеўся аліўешкі, але яшчэ засталося на заўтра там. Гэта спакой. Вот. А крамы не працуюць? Окей. А крамы не працуюць, але лядоўня забітая. Вось тады спакойна. Дошкамі забітая, так. Все, тут нічога няма. Ну не. То адказваюць твітарскія. Што ж там са спакойна? Камб-эг піша. Калі з дамашкі засталося толькі мацеха, якую можна скатаць заўтра на перапынку, а да 10 яшчэ некалькі гадзін, каб пачыліць. Дамашка, мацеха, зумеры. Зумеры, што варваліся. Вот это все. Вот. І зноў хачу быць маладым. Ой. Юлія Матузова. А яно існуе? Памятаю, што падобнае толькі ў 2019-м. Добры быў год. 6 гадоў таму. Юлія Матузова апошні раз адчуванне спакою мела ў 2019-м. То бок яна жыве ў Гішпаніі, там неспакойна? Ну, я нашу нашым беларускім кантэксце. Вот такое у нас жыццё, реально. А можа быць, вось калі ты не будзеш чытаць все гэтыя навіны, будзеш адчуваць спакой? Ну і калі ты не будзеш чытаць все гэтыя навіны? Ну, калі ў 2030-м. Ну. Там іншыя будуць навіны. Максим Бай піша. Прачнуўся, ёсць што паесці, апрануць, грошы на праезд, і так спакойна адразу. Не, слухай. Так ось, у такіх малых рэчах людзі знаходзяць спакой. Неяк мелеюць. Дробных. Мелеюць стандарты і дасягнення. Раней вынік года выжыл. Вот это, конечно, дасягнение, як бы, да? Цяпер ужо ёсць на праезд. Спакой, прачнуўся. Вот это дасягнение, блин, давайте, я не веду, расплюшчыў вочы. Встал. Дыхаю, да, працягваю дыхаць. Поспех. Дранг беларус піша. Улад беларус. Калі заработная плата дазваляе ні аб чым не хвалявацца паўгады, і так кожны месяц. Вось у некаторых людзей все ж такі ёсць пэўнае ашчаджэнне, накапленне. Не, ну я ж не сказаў, што это ў яго. Блин, слухай, я ж магу зараз размаўляць. Не, Паша. Як амаль як это вот. Не, это не ў яго. Это ў мяне. Это у каго-небудзь просто на паўгады заробка хапае аднаго. А ён наступны месяц яшчэ атрымлівае, ну. Але слухай, ну это ж не гарантуе спакой. Боже, Паша, ты все. Ну добра, ну гроши у тебя. Дисквалификуешь нашу программу. Гроши нормально. Людей нормально у тебя. Это я просто вам показываю, як это атрымліваецца. Спочатку у нас эти вокладки на Ютубе там суцэльные, а теперь ты начинаешь. Давай я тебе еще реплаю почитаю. Хорошо, ну сидишь ты на своим айтишным заробку, а тут бомба, ядерная война, Путин. Вот это все. А ты напишешь код, які то саме, яе зменіць накірунак, і все спокойно. За колькі там этот галоўнае не пераплутаць подлетае гэты блакітны і чырвоны дротики. Я думал таблетку.
Да рэплаю. Здароў, коці, хацеў сказаць кіці. Привет. Піша так: бывала ў першыя пару хвілінаў пасля абуджэння кшталту мозг яшчэ не памятае, хто ты і дзе ты. Тупак. Пакуль ты не памятаеш, хто ты і дзе. Спакой. Яшчэ адзін рэплай. Наталья К. Піша: большую частку часу, калі блізкія, здаровыя і няма тэрміновых справаў і важных задач на працы. Але гэта дзен даваўся праз гады трэніровак. Тренироваться, быть спокойным. Ну, Так просто уже не атрымаецца. не атрымаецца быць спакойным. А вось, каб быць спакойным, ёсць выдатны рэцэпт у сярожы Селівончыка. Ён піша: ён спакойны, калі п'е піва. Ну, калі з сябрамі, можа. З сябрамі. Размова нейкая. Не пра ядзерную вайну і не пра заробкі. Ну і аўтар трэда падсумоўвае яго і піша так: карацей, амаль ні ў каго жыццё. Гэта шэраг трывожнасцяў і дэдлайнаў, якія толькі і паспяваеш, і не паспяваеш закрыць. То бок, спакой нам толькі Спакой снится. нам толькі снится. Сябры, завершаем праграму. На жаль, не найлепшым твітам Нарэшце. Паша, ты вытрываў это цудоўна. Я так думал, трэба вытрываў. паменей казаць, На думал. твоім месцы вось это ўсё чытаць. А это твиты кіраваць. весь час. О, І Боже хочется мой. сказаць хочется все сказаць, з а як іх табе нагоды. было Ну, на іншым месцы? да нормально, я ж і Нормально. раней трындзел. Трындзел. Ну, а тут трэба было не трындзець, а я вот А ты трындзел. пасадзіў голас. Карацей, назіранне такое пра спакой. Мне падаецца, гэта пра спакой. Таму што піша так, і назіранне ад назіральніка. За 3 тыдні да прэзідэнцкіх выбараў у Беларусі у беларускіх гарадах няма агітацыі за кандыдатаў. 26 студзеня ў краіне запланаваныя выбары прэзідэнта. Нягледзячы на тое, што фармальна да галасавання дапушчана 5 кандыдатаў, у тым ліку Лукашенка, у краіне практычна няма агітацыі. Знайсці можна толькі інфармацыйныя плакаты з заклікам прыходзіць на галасаванне. Пры гэтым у Менску ўзмоцнены меры бяспекі. Вуліцы групамі па 3 чалавекі патрулюе паліцыя. Ну, не паліцыя. Не паліцыя. Не паліўся бы ты. А можа быць, паліцыя? Можа быць, ужо расійская паліцыя патрулюе? Да наўрад ці. А ты адкуль ведаеш? Ты ж там не быў ужо даўно. Не, ну слухай, ну ёсць. Сябры сваякі. Свае это, засланыя казачкі. Слухай, Ці вось такі ну спакой. цікава, да? То бок, як бы выбары самі па сабе. Ну, будзе спакойна, як ты думаеш? Ці ты спадзяешся на прагноз палітіко? Ад выбараў нічога не чакаю. Мне здаецца, што беларусы, ну, якія пратэстна настроеныя, яны малайцы, што ўвогуле яны захоўваюць у сабе гэтае жаданне нешта змяніць. Але, ну, цяпер ісці неяк пратэставаць, там нешта паказваць, гэта ж самагубства. Вон там паліцыя па 3 ходзіць. Але галасаваць за Гайдукевіча па-прэжняму раю. Сябры, гэта быў чык-чырык. Паша, ты вытрымаў Тут трэба было сказаць бла-бла-шоу. бла-бла-шоу, правёў хорошо. Хорошо. Вось, Ну, глядзі. Сапрыкін, Павел Свярдлоў. Пабачымся. Вы пабачымся праз тыдзень. Са мной не праз тыдзень, але пабачымся, сябры.